Абвяшчаем вам, браты, добрую навіну, радасць вялікую для ўсяго народа. Прыміце яе усім сэрцам. Прайшло шмат тысяч гадоў з таго часу, калі на пачатку Бог стварыў неба і зямлю. І загадаўшы ёй змяняцца цягам вякоў, захацеў, каб вада дала ў дастатку паўзуноў душу жывую і каб лёталі птушкі над зямлёй. Прайшло шмат тысяч гадоў з таго часу, калі Бог пажадаў пасяліць на зямлі чалавека, створанага паводле яго вобраза, каб панаваў чалавек над цудоўным светам і, сузіраючы веліч стварэння, у кожны час праслаўляў Стварыцеля. Прайшло шмат тысяч гадоў, і за гэты час злыя намеры чалавека напоўнілі свет грахом, і тады вырашыў Бог ачысціць свет праз воды патопу. З таго часу прайшло амаль 2000 гадоў. І Абрахам, наш айцец у веры, паслухмяны Божаму голасу, адправіўся ў невядомую зямлю, каб даць пачатак выбранаму народу. З таго часу прайшло амаль 1250 гадоў, і Маісей правёў дзяцей Абрахама праз Чырвонае мора па сушы, каб гэты народ, вызвалены ад рабства фараона, стаў вобразам сям'і ахрышчаных. З таго часу прайшло амаль 1000 гадоў, і Давід, пакорлівы пастыр статку Єссея, свайго бацькі, быў намашчаны прарокам Самуэлем на вялікага караля Ізраіля. З таго часу прайшло амаль 700 гадоў, і Ізраіль, які пастаянна ўпадаў у нявернасць і не жадаў слухаць Божых прарокаў, быў пераселены ў Бабілон, да халдэяў. І вось тады Ізраіль, пакутуючы ў выгнанні, навучыўся спадзявацца на збаўцу, які прыйдзе і выбавіць яго з няволі. Ён навучыўся чакаць Месію, які прыйдзе да яго, як гэта абвяшчалі прарокі. Месію, які прыйдзе і ўсталюе новы парадак спакою і праўды, любові і свабоды. І нарэшце, у час 194-х алімпійскіх гульняў, у 752 годзе ад заснавання Рыма, на 44-м годзе панавання імператара Аўгуста, 2000 гадоў таму назад, у Бэтлееме юдэйскім, непрыкметным ізраільскім мястэчку, занятым у той час рымлянамі, у Дзевы Марыі, жонкі Юзафа з дому і роду Давіда, нарадзіўся Езус. І пакладзены ён быў у яслі, бо не было ім месца ў заездзе. Езус, Бог вечны, Сын Айца спрадвечнага і праўдзівы чалавек, названы Месіяй і Хрыстом, збаўца, якога чакалі усе людзі. Ён слова, якое асвячае кожнага чалавека. У пачатку ўсё было праз яго створана. Ён дарога і праўда і жыццё. Прыйшоў, каб пасяліцца між намі. Мы, паверыўшы ў яго, сабраліся сёння у гэтую святую ноч, а дакладней, гэта Бог нас сабраў, каб мы радасна і ўрачыста святкавалі Божае нараджэнне і абвяшчалі нашу веру у Езуса Хрыста, нашага Пана. Сёння прыйшоў наш збаўца. Таму жадаю вам усім, каб той, хто прыйшоў як малое немаўлятка на гэтую зямлю, напоўніў вашае сэрца сваім супакоем і радасцю, даў вам, перш за ўсё, любоў Божую і дапамог вам крочыць ягоным шляхам. Бо дзеля вас і дзеля нас Ён прыйшоў сюды, на гэтую зямлю. Дзеля нас Ён стаўся чалавекам, дзеля нас нарадзіўся, дзеля нас нёс крыж і памёр. Дзеля нас Ён уваскрос і ўзышоў на неба. Таму жадаю, каб Божы супакой, Божая любоў была заўсёды з намі. Похвалён Езус.